Дзень добры. Давайте мы з вами паговорым пра нафту. Адразу скажу, што записываю гэтае відэо ўжо другое на працягу апошняга дня, апошніх сутак. У прынцыпе, мае падпісчыкі яны бачылі першы, дзе разглядаў магчымасці і магчымыя варыянты, дакладней, развіцця падзеяў на фоне крызісу, а менавіта нафтавага крызісу і дэмпінгу Саудаўскай Аравіі што да расійскіх рынкаў збыта, а таксама адмовы ад Расійскай Федэрацыі ад кватавання здабычы нафты, адпаведна нарошчвання здабычы Саудаўскай Аравіі і іншымі гульцамі. Падпісчыкі мае, яны натуральна заўважылі, не маглі паглядзець. Для астатніх гэта дадатковая нагода падпісацца, каб быць у курсе таго, што, у прынцыпе, чым хачу падзяліцца. А таксама, магчыма, проста атрымаць доступ да цікавага контента і атрымаць доступ першым. Апроч таго, адразу забегаючы наперад, таксама заклікаю падпісацца на мяне на патрыоне. Спасылка будзе напрыканцы відэо. Гэта такая падпіска, яна стымулюе мяне развіваць дадзеную пляцоўку, развіваць канал і ў тым ліку развіваць як тэматычна, так і тэхнічна. Падпіска, адразу кажу, платная, гэта добры стымул. А цяпер перайдзем да асноўнай тэмы. Ітак, тэма гэта нафта і Беларусь. Згадзіцеся, дастаткова заезджаная тэма, баладзе, што пра яе ўжо багата хто гаварыў, да і я таксама, але з'явіліся некалькі інфармацыйных нагодаў, якія дазваляюць задумацца і зрабіць пэўныя высновы. Ітак, на мінулым тыдні на пачатку Беларусі з'явіўся віцэ-прэм'ер-міністр у пытаннях нафтахімічнай галіны. Гэта ўжо плюс, а на выходных Александр Лукашенко сабраў кіраўніцтва ізноў-такі нафтахіміі беларускай з мэтаю абгаварыць навіны, альбо магчымыя навіны на нафтавым рынку і магчымыя навіны з забеспячэннем Беларусі сыравіной, менавіта сыравіной для беларускіх нафтаперапрацоўчых заводаў. Гаворка Лукашенка або ягоны маналог, які далі сродкі масавай інфармацыі, будзе дастаткова цікавым, таму што на пачатку ён сказаў пра прыкладныя аб'ёмы 6 мільёнаў тонн, пасля заявіў, што нам трэба падумаць, пралічыць, прыняць рашэнне і забіраць гэтую нафту. Пра якія 6 мільёнаў тонн ідзе гаворка, в прынцыпе, пытанне засталося адкрытым, пытанне падвісла. Але адказ, магчымы адказ, ізноў кажу, што гэта не факт, але магчымы адказ з'явіўся ўжо ўвечары таго ж самага дня. Справа ў тым, што паралельна у той же самы дзень праходзілі перамовы Саудаўскай Аравіі і Расійскай Федэрацыі што да кватавання здабычы нафты. Гэта перамовы ў фармаце ОПЕК+. Саудаўская Аравія, она, ў прынцыпе, прадстаўляла ўсе краіны ОПЕК. Сутнасць перамоваў: зменшаем кошт нафты, якая прыходзіць на сусветны рынок, дзеля таго, каб падтрымаць агульнай коштавай палітыкай і прыбыткі саміх дзяржаваў. Таму што на фоне крызіса, сусветнага эканамічнага крызіса, што пачынаецца, гэта пакуль што гэта ён выліваецца ў змяншэнне попыту менавіта на паліва. Натуральна, што дзяржавы ОПЕК яны задумаліся. Расія не пайшла на гэта, і літаральна праз пару гадзінаў Саудаўская Аравія выдала на гара дастаткова цікавую навіну. А менавіта Bloomberg паведаміў, што Саудаўская Аравія яна пачынае, калі можна так сказаць, дэмпінгаваць у параўнанні з расійскімі коштамі. Пра што ідзе гаворка? Саудаўская Аравія для сваіх еўрапейскіх спажыўцоў прапануе зніжку адносна кошту эталоннай маркі Brent у памеры 10,25 даляра Злучаных Штатаў Амерыкі. Адразу забегаючы наперад скажу, што Саудаўская Аравія вядзе такую палітыку не першы год. Зніжку прапанулі 4 до 6 даляраў, калі не памыляюся, з 2015 года. За кошт гэтага, дарэчы, адбілі частку рынку ў расійскіх нафтавых кампаній. А цяпер гэта ўжо пайшоў наступ на ўсіх франтах. В прынцыпе, тыя ж самыя каціроўкі біржавыя па кошту на нафту, яны пра гэта сведчаць. Вось перад вами таблічка таго ж самага Bloomberg, кошты на нафту ад Саудаўскай Аравіі. Гаворка ідзе пра нафту Arabian Light. Ітак, вось, калі ласка, пабачылі, да? Цяпер пераходзім далей. Ітак, Расія і Саудаўская Аравія не дамовіліся. Гэта раз. Расія і Саудаўская Аравія пачалі коштавую вайну. Саудаўская Аравія хоча выбіць частку рынка з-пад расійскіх кампаній менавіта Еўропы, таму што зніжка 10,25 яна тычыцца менавіта
еўрапейскіх спажыўцоў. І вось на гэтым моманце мы падыходзім да вельмі цікавай рэчы. Справа ў тым, што Саўдаўская Аравія сапраўды мае вялікія аб'ёмы нафты. Гэта раз. Другое пытанне. Саўдаўская Аравія мае свой уласны флот, таму што прадае нафту дзяржаўная кампанія Aramco, і яна ж мае ўласныя танкеры. Пытанне нумар 3. Характарыстыкі, таму што не любая нафта без змены тэхналагічнага працэсу на нафтаперапрацоўчых заводах можа быць эканамічна, скажем так, можа мець сэнс і не любую нафту перапрацоўваць з пункту гледжання якраз такі сабекошту і кошту змены тэхналагічнага працэсу. І вось на гэтым фоне давайте параўнаем характарыстыкі нафты як па коштах, так і па ключавых паказчыках. Итак, першы паказчык. Шчыльнасць нафты Arabian Light, якую Саўдаўская Аравія прапануе на еўрапейскім рынку, 32,8 градусах API. Шчыльнасць нафты Urals, якую прадае Расійская Федэрацыя ад 31 до 32. Адсотак зместу серкі у расійскай нафце 1,4, бывае, што даходзіць да 2%, у Arabian Light 1,97. Цяпер бярем знижку ад кошту брэнту, без дысконт ад брэнта. Зважаючы на тое, што кошт нафты знізіўся на момант, калі арабскія кампаніі заявілі пра сваю знижку, он знізіўся да 40, то ад 40 і пляшам. Пры коштах 40 і ніжэй расійскі Уралс каштуе прыкладна на $1,5–2 танней, чым брэнд. У той же самы час на тых же самых рынках Arabian Light прапануецца на 10–25% танней. Хаця звычайна Arabian Light яна даражэйшая нафта за нафту маркі Brent і балазе за марку нафты Urals. А цяпер давайте паглядзім, як гэта будзе выглядаць, калі палічыць. Памятаеце, гаварылі, што Беларусь, маўляў, набывае нафту са зніжкай ад сусветных коштаў 17%, і што мінулагодняя коштавая пазіцыя нам можа захавацца. Гэта без уліку прэміі, рэальна зніжка менша, але калі мы берем базавы кошт брэнта у памеры $40, то з улікам зніжкі, так званай зніжкі ад РФ у 17%, нафта Уралс за барель Беларусі выходзіць прыкладна $31,5. А цяпер давайте улічым марку Arabian Light в такім фармаце са зніжкай 10–25 ад брэнда, атрымліваем 29,75. Гэта азначае, што мы маем унікальныя магчымасці, то бишь Рэспубліка Беларусь. Давайте гэта все ж таки пакіну тут. Рэспубліка Беларусь мае унікальныя магчымасці выйсці з залежнасці ад Расійскай Федэрацыі па нафце, прынамсі знайсці альтэрнатыву. Пры гэтым, калі раней у сваіх відэа казаў, што Беларусі мала хто верыць і давядзецца пэўны час купляць па коштах даражэй ад сусветных, то гэта рэальная магчымасць выйсці на параўнальныя кошты. Прычым тут і цяпер. Пры гэтым ты не будзеш займацца, у цябе не будзе балець галава з пошукам флота, каб даставіць гэтую нафту, таму што гэтая нафта, яна прыйдзе флотам нафтавыдабываючай кампаніі, а менавіта кампанія Aramco. У такім фармаце для Беларусі гэта сапраўды унікальная магчымасць. Пытанне проста дамовіцца. Пытанне дамовіцца па тэрмінах, па аб'ёмах, і тут, на жаль, дамовіцца з тым, у якія парты. Таму што найбольш просты падыход гэта, натуральна, Украіна, гэта нафтаправод Адэса-Броды, і далей, адпаведна, гэтым нафтаправодам на мазырскі НПЗ. Калі гаворка ідзе пра 6 мільёнаў тонн, гэта ўжо дастаткова нармальны баланс. Але пытанне з саўдаўскай нафтай гэта пытанне не толькі забеспячэння Рэспублікі Беларусь, калі такое будзе. Каб зразумець, пра што ідзе гаворка, я проста рэкамендую паглядзець на мапу магістральных нафтаправодаў у Еўропе. І так, вось яна зараз з'явілася перад вами. Гэта нафтаправод Дружба і ўсё іншае. І так, звяртаю ўвагу, што ніжэй там ад таблічкі ідзе Адэса-Броды. Яе магутнасць каля 10 мільёнаў тонн. Далей дзве галіны ідуць з Дружбы, дакладней рэальна 3. Дзве галіны разыходзяцца з Мазыра, і адна ідзе, як вы бачыце, на Новаполацк. І далей светлым колерам пазначаны нафтаправод Полацк-Венспілс. Пра яго асобна будзе ісці гаворка. І так, такім чынам, тэарэтычна Рэспубліка Беларусь можа альбо прывезці нафту у Адэскі порт, порты на Чорным моры, і праз Адэса-Броды 6 мільёнаў тонн, гэта спакойна кладзецца ў той же самы ліміт прапускной здольнасць нафтаправода Адэса-Броды 10–12 мільёнаў тонн, спакойна даставіць на Мазыр. Гэта ўжо дастаткова багата.
І калі гэтая сделка будзе, гэта будзе, ну, прынамсі, сапраўды цікавая сітуацыя, таму што давайте просто, што называецца, на коленках падлічым магчымы баланс. Итак, 6 мільёнаў тонн, магчыма, саудаўская альбо іншая дзяржава рэгіёна. 1 мільён тонн, гэта, магчыма, Азербайджан. Пра гэта ўжо паведамляла дзяржаўнае агенцтва. Спадзяюся, што гэта будзе. Да 1,5 мільёна тонн гэта Юралс, які пройдуць праз структуры Гуцылева. Ну, з улікам тых аб'ёмаў, што ўжо былі пастаўлены. Таму ў Гуцылеве не так багата засталося. До 500 тысяч тонн гэта спотавы рынок Еўрапейскага Саюза. І такім чынам вымалёўваецца баланс, што ў выпадку, калі Беларусь выходзіць на гэтую сделку, яна будзе мець каля 9 мільёнаў тонн праз структуры, якія незалежныя ад расійскіх нафтавых манаполістаў. Ну, структуры Гуцылева яны адносна залежны, ну окей, але гэта 50% таго, што Беларусь у звычайным рэжыме перапрацоўвае. Калі сюды дадаць яшчэ, магчыма, з Злучаныя Штаты Амерыкі, з іх нафту, ну, гаворка ідзе натуральна не пра тое, што Злучаныя Штаты Амерыкі будуць пастаўляць самі, хаця і такое магчыма, але хутчэй за ўсё таксама па своп-схемах ад амерыканскіх кампаній у рэгіёне. Гэта мільён, ну, магчыма, крышку больш, каля 10. Калі ўсё ж такі будзе рэалізавана сделка з Казахстаном, нагадаю, што базовый баланс быў падпісаны на 3 мільёна тонн, гэта ўжо 13 мільёнаў. І атрымліваецца, што дастаткова цікавы ўжо пазіцыі. Але ізноў-такі пытанне, як гэта даставіць. Ёсць некалькі варыянтаў. Першы варыянт. Гэта частковая дастаўка праз чыгунку, праз парты краінаў Балтыі. І Латвія, і Літва тэарэтычна могуць па 3 мільёна тонн пераваліць. Ну, в прынцыпе, сумарна 6 мільёнаў тонн, чаму б не. Другое пытанне – гэта рэверс нафтаправоду «Дружба» ад Гданьска да Мазыря. Палякі, яны, дарэчы, апрацавалі гэту схему, калі праганялі нафту назад, брудную нафту расійскую, назад у Беларусь для перапампоўкі ў Расійскую Федэрацыю, але не так даўно заявілі, што рэверсам нафтаправод наўрад ці будзе працаваць. Окей. Але здарылась паездка урадавай дэлегацыі Польшы ў Злучаныя Штаты Амерыкі пасля таго, як Злучаныя Штаты заяўлялі Беларусі, што гатовы дапамагчы з пошукам альтэрнатыўнай нафты. Прыйшоў чароўны пендаль, і польскі бок заявіў, што яны гатовы працаваць, яны будуць працаваць па удасканаленню і мадэрнізацыі нафтаправода «Дружба» для таго, каб той працаваў у тым ліку ў рэверсе. Ужо плюс. Адэса Броды я ўжо сказаў. Застаецца яшчэ адзін нафтаправод, і вот яго цікава бачна. Я думаю, што зараз я пакажу адну, скажем так, карцінку. Гэта тое, што зрабіла свой час на сайце Белнафтахіма, размясціла кампанія Полацк Транснафта. Пра што ідзе гаворка? Гаворка ідзе пра нафтаправод, які называецца нафтаправод Полацк-Венспілс. Вось ён выдзелены. Што гэта такое? Нафтаправод Полацк-Венспілс, ён мае магутнасць да 14 мільёнаў тонн. Ён не выкарыстоўваецца больш, чым 10 год. Чаму? У часе мінулай нафтавай вайны 10-го года кампанія «Латространс», якая з'яўляецца уласнікам гэтага нафтаправода, гэта кампанія, дзе частка акцый належыць расійскай транснефці, яна адкачала з нафтаправода беларускую тэхналагічную нафту. Ну і все, там зараз на інертны газ, і, маўляў, нафту пракачаць немагчыма. Беларусь доўга з імі судзілася. Урэшце-рэшт, «Латространс» вымушаны будзе, хутчэй за ўсё, у 2020 годзе аддаць Беларусі каля 60 мільёнаў еўра, пры тым, што абароты ўсёй кампаніі каля 10 мільёнаў еўра. Таму Беларусь, в прынцыпе, можа пачаць працэдуру банкруцтва «Латространса» і на гэтым фоне прэтэндаваць на частку маёмасці. Ну, я думаю, вы разумееце, што маёмасць, яна цікавіць Беларусь в першую чаргу труба. І калі гэта атрымаецца, то капітал укладання каля 50 мільёнаў даляраў, таму што гэту трубу трэба прывесці ў божы стан. І, в прынцыпе, яна будзе гатова да эксплуатацыі. Гэта дастаткова цікавая сітуацыя ў такім разе, таму што Беларусь атрымлівае ўваход па нафце нафтаправодамі з патэнцыйным, ну, двух накірунку дакладных, гэта латышскі і украінскі, і, магчыма, трэці польскі накірунак. І на гэтым фоне узнікае дастаткова цікавая рэч. Узнікае сітуацыя, што, в прынцыпе, вымалёўваецца, ну, проста сама па сабе схема будучага, калі можна так сказаць, супрацоўніцтва у галіне транспартавання нафты. Пра што я кажу? Яшчэ раз давайте паглядзім на агульную карту. І так, ёсць Гданьск, ёсць Адэса Броды паўднёвы, ёсць Венспілсы.
І ёсць такім чынам вымалёўваецца, што ў рэгіёне нафта можа паступаць адразу з некалькіх крыніц. Пры гэтым гэтая нафта, калі яна паступае, калі мы берем толькі Одесса-Броды і Полацк-Вентспілс, напрыклад, то сумарна гэта 10 мільёнаў тонн максімум плюс 14, гэта 24 мільёна тонн, тое, што Беларусь можа пераваліць па нафце, што называецца. Але калі мы дадаем польскі маршрут, уже з'яўляецца болей. Гэта азначае, што сумарна краіны рэгіёна, калі будзе агульны рынок, яны могуць пастаўляць на экспарт, тым ліку на НПЗ, як рэгіёна, так і іншых дзяржаваў, яшчэ каля 20 мільёнаў тонн дадаткова. І гэта 20 мільёнаў тонн, якія будуць не расійскія нафты. І вось гэта ўжо прынамсі цікава. Цікава і тое, што у гэтую ж самую тэму укладаецца заява Злучаных Штатаў Амерыкі пра тое, што яны гатовы інвеставаць каля $1 мільярда у энергетычны сектар краін Трохмор'я. Ну, гэта фактычна рэінкарнацыя ідэі Пілсудскага пра інтэрмарыум, ну, альбо аднаўленне ідэі старой пра там Рэч Паспарыту ці што заўгодна, фактычна міжмор'е. Але на сёння Трымор'е гэта дзяржавы рэгіёну аж да Харватыі, але без Беларусі і Украіны. І Злучаныя Штаты Амерыкі гатовы ў гэта інвеставаць, і той же самы Лукашенко заяўляе, што мы таксама гатовы будаваць нафтаправоды, будаваць магчымасці, будаваць інфраструктуру для таго, каб паўдзельнічаць у гэтым праекце. І называў суму каля 100-120 мільёнаў даляраў. На што яна можа пайсці і дзе ў гэтай схеме, скажем так, вузкае месца. Пачнем з тэхнічнага. І так я яшчэ раз хочу паказаць мапу нафтаправода «Дружба». Бачыце, справа ўнізе ёсць такая кампрэсарная станцыя «Унеща». Она знаходзіцца на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Гэта азначае, што паўночная, паўднёвая галіна нафтаправода «Дружба», які праходзіць па Беларусі, яны не злучаны між сабой. Хаця зараз тэарэтычна, Беларусь, в прынцыпе, можа дабудаваць, таму што геалагічную разведку на пракладку трубаправода Беларусь праводзіла ўжо дастаткова даўна. І, в прынцыпе, пытанне проста грошай, пытанне жадання, палітычнай волі. Але тут ёсць адно але, тут не проста труба, а тут фактычна 2 кампрэсарныя станцыі на ўваходзе і перамычка паміж імі. Окей, гэта тое, на што можа пайсці. Гэта таксама, гэта якраз такі 70-80 мільёнаў даляраў. Астатняе гэта мадэрнізацыя саміх інтэрканектараў з іншымі дзяржавамі. Польша, Украіна. Дарэчы, на украінскім накірунку нафтаправод «Дружба» Беларусь ужо адрамантавала. Гэта так, да слова. Такім чынам, магчымасць гэта ёсць. А хто будзе, магчыма, не ў захапленні, альбо хто будзе лабіраваць, каб гэтага не адбылося. Лабіраваць, каб гэтага не адбылося, будуць, з аднаго боку, расейцы. Гэта, в прынцыпе, зразумела. З іншага боку, тут пытанне яшчэ гульні розных дзяржаваў, хто першы пачне праводку праз сябе. Таму тут, магчыма, канкурэнтная барацьба Латвіі, Літвы, магчыма, Польшы і тэарэтычна Украіна, але в Украіне ёсць свой гулец. Гэты гулец мае імя і прозвішча. Гэта пан Каламойскі і структура «Укртатнафта». Ягоны нафтавы актыў. Чаму я кажу пра яго як пра сур'ёзнага гульца? Справа ў тым, што саудаўскія кампаніі, калі яны прыходзяць з сур'ёзнымі аб'ёмамі, яны, ў прынцыпе, схільны да таго, каб будаваць моцны НПЗ на тэрыторыі, куды прадаюць нафту. Гэта ж зразумела, той же самы Арамко. Для іх вельмі цікава збудаваць НПЗ в Украіне, тым болей, што украінскі рынок, ён вялікі, ён не пакрываецца уласнай вытворчасцю. Нават пасля беларускага імпарта там застаецца яшчэ багата месца, каб пагуляць іншым гульцам. І, адпаведна, на 3-4 мільёна тонн перапрацоўкі у якасці першага этапа пабудаваць сучасны НПЗ гэта не такая вялікая праблема. Тым болей, што Саудаўская Аравія, яна будуе, прынамсі тое, што ў сябе будуе, гэта адны з самых тэхналагічна насычаных нафтаперапрацоўчых заводаў у свеце. Таму што індекс Нельсона на саудаўскіх нафтаперапрацоўчых заводах ён перавышае 16. Гэта індекс тэхналагічнай складанасці. Для параўнання індекс Нельсона на кремінчуцкім НПЗ 6,75, на беларускіх пасля мадэрнізацыі будзе каля 10. Сярэдні па Еўропе гэта каля 8,5. Вось вам і ўсё. То бишь, гэта, натуральна, гэта будзе вельмі крутое прадпрыемства, калі яны прыходзяць з нафты, і калі будуць умовы для НПЗ. І, натуральна, гэта канкурэнцыя, з аднаго боку, як беларускім, але з другого боку, так і украінскім вытворцам. І тут
ну то в прынцыпе будзе натуральная спроба падключыць лабізм, таму гэта ёсць. А пытанне, хто будзе за альбо у каго можна будзе прасіць, асабліва в умовах эканамічнага крызісу, а ён такі будзе. І так, першае. Злучаныя Штаты Амерыкі. Злучаныя Штаты Амерыкі, паколькі яны ўжо заявілі пра тое, што гатовы выдзеліць грошы, яны у агуле пазіцыя ЗША гэта будаваць рэгіянальныя кааліцыі дзяржаваў. Рэгіянальныя кааліцыі дзяржаваў гэта дзяржавы, якія могуць граць самастойную гульню, пры гэтым яны блізкія да Злучаных Штатаў Амерыкі паводле асноваў сваёй знешняй палітыкі. І ва ўсходняй Еўропе ЗША актыўна падтрымліваюць кааліцыю Угоршчыны, Румыніі, Славаччыны, Чэхіі, Польшы, ну фактычна Вышэградская група плюс. І зараз яны ўжо гавораць пра Харватыю, ну гэта і ёсць тое самае Трымор'е. Адпаведна, калі ў гэтую схему впісваецца Украіна ці Беларусь, ну чаму б не? І ў прынцыпе ЗША гатовы ўмацоўваць такі саюз не ісося, але такое супрацоўніцтва, таму што гэта альтэрнатыва і палітычна-эканамічна з аднаго боку узмацненню Нямецчыны ўнутры Еўрапейскага Саюза, з другого боку узмацненню Расійскай Федэрацыі. Гэта ўжо плюс. Другое. Сама Саудовская Аравія. Калі Саудовская Аравія пабачыць, што яна можа ўвайсці ў трубу, потому что одна справа доставлять нафту танкерами, другая справа каліты па сеткі трубопроводаў. І калі гэта рэальная перспектыва, то для саудытаў гэта ў прынцыпе рэальна магчымасць інвеставання, рэальны інтарэс. Пытанне толькі ў іншым, што ўваход у трубу гэта альбо Украіна, альбо Латвія, альбо Польша. І з гэтымі дзяржавамі трэба асобна дамаўляцца, і пасля трэба асобна дамаўляцца ўнутры рэгіёна пра працу ўсёй гэтай сістэмы. Таму тут ёсць свае пытанні, і гэта выклік для рэгіянальнай палітыкі ў першую чаргу, для таго, каб афіцыйны Менск, афіцыйны Кіеў, афіцыйны Варшава селі за стол Вільня ды Рыга селі за стол перагавору і проста прагаварылі, як працаваць у гэтым накірунку. Гэта ў прынцыпе трэба. Трэцяе, хто можа быць цікавым? Кітайская Народная Рэспубліка, таму што КНР будзе спрабаваць стымуляваць уласную эканоміку, будзе спрабаваць аднаўляць эканамічны рост, будзе спрабаваць узмацніць сваю прысутнасць у краінах рэгіёна, і нават проста з пункту гледжання рэалізацыі вялікага інфраструктурнага праекта для КНР гэта цікава. Іншая справа, што тут мы натыкаемся на, скажем так, эканамічнай супярэчнасці, эканамічна можна сказаць, што вайну такую вялацекучую між ЗША і КНР. Тут трэба будзе ўжо дзяржавам рэгіёна крышку, што называецца, папетляць. Таму, па вялікім рахунку, так, гэта адна з магчымасцяў не толькі вырашыць пытанне залежнасці ад расійскай нафты, вырашыць пытанне энергетычнай бяспекі, але гэта і рэальная магчымасць, у прынцыпе, думаць пра рэгіянальны палітычны кааліцыі. Таму што нагадаю, што той ж самы Еўрасаюз пачаўся з дамовы па вуглю, проста па прыроднаму вуглю і металу між Нямецчынай і Францыяй. Тое ж самае тут. Калі ёсць эканамічнае падґрунце, калі ёсць эканамічныя асновы, калі ёсць эканамічны падмурак для роста, тады ёсць сэнс пра палітычны размовы. І менавіта те ж самыя грошы, груба кажучы, бабло, яно можа прымусіць афіцыйны Менск, афіцыйны Кіеў і іншыя сталіцы пачаць гаварыць між сабой, пачаць гаварыць пра доўгія інфраструктурныя праекты. Ці гэта магчыма ў бліжэйшы час? Ну, ў прынцыпе, вакенца магчымасцяў ёсць. На жаль, яно недоўга трывалае. Патлумачу чаму. Прыкладна праз паўгады, 8 месяцаў максімум, рэгіён істотна, так сур'ёзна накрые фінансавы крызіс сусветны. Адпаведна, гэта значыць, да гэтага часу мусіць быць базавыя дамовы хаця б па пачатковых аб'ёмах, но гэта можа зрабіць сама Беларусь для сябе, але і мусіць быць контур прапановаў, з якімі дзяржавы рэгіёну могуць выходзіць на знешнія рынкі, да Злучаных Штатаў Амерыкі, Кітая, Саудаўскай Аравіі, пра пашырэнне супрацоўніцтва. Гэта значыць, на гэтым моманце іх трэба зацікавіць. Пункт нумар 2. Калі накрывае крыза, трэба ўжо прыступаць да рэалізацыі. Чаму ў гэты час? Ну, з аднаго боку, гэта больш танная працоўная сіла, з другого боку, інфраструктурныя праекты вялікія, гэта сродак падтрымаць уласную эканоміку. Іншая справа, што тут крэдыты на такія актыўнасці яны будуць звязаны, потому што ўласную эканоміку жадаюць падтрымаць усе астатнія: Кітай, Саудаўская Аравія і Злучаныя Штаты Амерыкі. Але гэта зноў-такі пытанне палітычных кампрамісаў, гэта пытанне палітычнай, скажем так, палітычнай волі, палітычнай смеласці. І фактычна альбо за 2 гады, гэта азначае к 2022 году, дзяржавы рэгіёна выходзіць на працуючую сістэму, альбо прынамсі працуючую канцэпцыю на фінальным этапе, ну, альбо вакно магчымасці ізноў закрыецца. Таму на гэтым я вельмі спадзяюся, што розуму хопіць і ў Менску, і ў Кіеве, і ў Рызе, і ў Вільні, і ў Варшаве,
на тое, каб проста сесці, прынамсі прагаварыць. Сесці, хаця проста з калькулятарам і падлічыць. На гэтым мне все. Відэо спадабалось, лайкайце, шарце, распаўсюджвайце. Радасці, шчасця. Спрачайцеся ў каментарах, таму што ў спрэчках нараджаецца ісціна. Натуральна, падпісвайцеся на мой канал і падтрымлівайце мяне падпіскаю на Патрэоне, бо гэтая падпіска стымулюе мяне запісваць все новыя ролікі. Яшчэ раз дзякую за тое, што глядзелі. Усяго вам найлепшага.